А вы ведали, што калона Жыгімонта ў Варшаве не адна? Справа ў тым, што першая калонна, як помнік Жыгімонту III вазе, яна была пастаўлена яшчэ яго сынам Уладыславам. Але падчас шведскай вайны у 17 стагоддзі вельмі моцна была пашкоджаная. Яе больш за 150 гадоў некалькі разоў спрабавалі рэканстраваць, а ў 19 стагоддзі прыйшлі да высновы, што прасцей яе проста зняць, замест таго, каб кожныя 10-15 гадоў папраўляць. Бо яна ўжо была дзіравая, нездольная трымаць помнік, усей час грозілася заваліцца. Замест яе паставілі другую калонну. Другую калону, якая не прастаяла нават 100 гадоў. Падчас Другой сусветнай вайны, падчас варшаўскага паўстання, немцы яе скінулі. Помнік трохі пацярпеў, была адламана рука, згублены крыш і шабля. А пасля вайны была рэканструкцыя і побач з першай калоннай паклалі другую, а ўжо потым паставілі помнік на трэцюю калонну, якая стаіць і сёння. Таму ў Варшаве 3 калоны Зігмунда. Адна стаіць і 2 тут пад замкам ляжаць уздоўж сцяны. А калі хочацца даведвацца больш пра Варшаву, Польшу, падарожжы, падпісвайцеся на мой блог, стаўце падабайкі.